Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. Я Алеся Ушакова. У эфір навіны час мясцовы сёння ў выпуску. На гэтым тыдні снег і маразы да мінус 18. У Мінскай вобласці ўсё больш пацярпелых ад галалёдных і халадовых траўм. Зялёныя маршруты маладзечаншчыны вучні і настаўнікі Палачанскай сярэдняй школы распрацавалі праект, з дапамогай якога можна здзейсніць віртуальную экскурсію па славутасцях маладзечанскага района. Славянскі базар 2022. У маладзечні адбыўся адборачны тур выканаўцаў эстраднай песні і дзіцячага музычнага конкурсу. Рэгіён – адзін з ключавых прыярытэтаў развіцці на гэту пяцігодку. Аб гэтым заявіў на адкрыцці 9-го міжнароднага эканамічнага форуму міністр эканомікі Александр Чарвякоў. Ён адзначыў, што яшчэ год таму кіраўнік дзяржавы агучыў формулу інвестыцыйнага развіцця рэгіёнаў. Не менш як адзін вытворчы праект у кожным раёне, як мінімум адзін значны буйны праект у рэгіёне. Па гэтай формуле сёння будуецца работа па фармаванні пяцігадовай інвестыцыйнай праграмы. На сённяшні дзень у Беларусі створаны план па развіццю вытворчасці на агульны кошт інвестпраекту больш як 50 мільярдаў беларускіх рублёў. У яго ўвайшлі звыш 1000 праектаў, ад невялікіх з капітальнымі затратамі 1 мільён беларускіх рублёў да мегапраектаў з інвестыцыямі звыш 1 мільярда. Яны датычацца практычна ўсіх сфер дзейнасці, пачынаючы ад вытворчасці паліўных гранул да вакцын. Яны датычацца практычна ўсіх сфер дзейнасці, пачынаючы ад вытворчасці паліўных гранул да вакцын і электрацягнікоў. Патрэбнасці ва ўкладаннях у сацыяльную, транспартную і вытворчую інфраструктуры на бліжэйшыя 5 гадоў таксама вызначаны. Агульны кошт праекту ацэньваецца практычна ў 29 мільярдаў беларускіх рублёў. Інфармацыйная бяспека, персанальныя дадзеныя беларусаў будуць абараняцца. З развіццём інтэрнэт-тэхналогій усё большая колькасць людзей мае зносіну ў віртуальным асяроддзі, як асабістыя, так і працоўныя, ці, напрыклад, эканамічныя. А таму пытанне, звязанае з бяспекай інфармацыі, набыло значнасць. За незаконнае распаўсюджанне персанальных звестак могуць аштрафаваць на суму да 200 базавых велічынь. Калі адбылася уцечка персанальных дадзеных, якія наўмысным чынам былі распаўсюджаныя ў адносінах да асобы, якая ажыццяўляла прафесійную дзейнасць, то можа пагражаць да 5 гадоў пазбаўлення волі. На працягу года у грамадзяніна ёсць магчымасць запытаць інфармацыю аб апрацоўцы яго персанальных дадзеных у інтарэсах трэціх асоб. Гэта азначае, што любы чалавек можа атрымаць звесткі аб тым, хто і ў які час запытваў аб ім самім інфармацыю з іншых арганізацый. Маючы такія звесткі, пры ўзнікненні інцыдэнту паміж чалавекам і канкрэтным аператарам можна са скаргай звярнуцца ў Нацыянальны цэнтр абароны персанальных звестак. Закон аб персанальных дадзеных уступіў у сілу 15 лістапада. У Мінскай вобласці ўсё больш пацярпелых ад галалёдных і халадовых траўм. У бальніцы сталічнага рэгіёну 17 лістапада па 5 снежня звярнуліся больш за 170 чалавек. 22 з іх шпіталізаваны. Галалёдную траўму атрымалі 160 пацыентаў, 11 халадовую. Усяго па рэспубліцы за гэты перыяд зарэгістравана 1166 пацярпелых. Больш за 200 з іх – гэта дзеці. Найбольш небяспечнымі месцамі траўматолагі лічаць прыступкі пад'ездаў, падземных пераходаў і прыпынкі аўтатранспарту. Медыкі рэкамендуюць перасоўвацца максімальна асцярожна, а па магчымасці ў моцны галалёд увогуле не выходзіць з дому. Найбольш небяспечныя галалёдныя траўмы для пажылых. У выпадку пашкоджання звязкаў і пераломаў аднаўленне зойме некалькі тыдняў ці нават месяцаў. Для пожилых людей, благоразумие тоже – это первый фактор. Не надо идти в аптеку во время гололеда за 3-копеечным лекарством. Не выходите вы на улицу за булочкой сладкой к чаю, когда на улице гололед. Посидите дома, переждите этот период времени. У нас, как правило, люди всегда запасливые, и необходимости ходить ежедневно в магазины, в том числе в период гололеда, абсолютно никакой нет. Периоды неблагоприятные сейчас очень хорошо объявляются и по телевизору, и МЧС всегда объявляет. Для водителей там уровни опасности, связанные с гололедом, с туманом. Для пожилых людей это уровень опасности с обледенением, гололед, сохранением гололедицы на дорогах. Надо прислушиваться. Ужо на гэтым тыдні пачнецца сапраўдная зіма, абяцаюць сіноптыкі. У сярэдзіне тыдня маразы акрэпнуць. Снег, мінусавая тэмпература, месцамі да мінус 18 градусаў чакаюць беларусаў. Халодны антыцыклон стане прычынай туману і галалёдзіцы, таму вадзіцелям і пешаходам трэба быць асабліва асцярожнымі. У перыяд галалёду варта рухацца павольна кароткімі крокамі. Асаблівая ўвага абутку, ён павінен адпавядаць надвор'ю. Дзяржаўтаінспекцыя ў сваю чаргу нагадвае аўтааматарам пра зімовую гуму, а таксама прапануе адмовіцца ад рэзкіх манеўраў і высокай хуткасці.
Машина ў кювеце, водитель у рэанімацыі. Каля вёскі Палачан адбылося дарожна-транспартнае здарэнне. 5 снежня ў палову другой гадзіны дня ў бок Валожына з Маладзеж нарухаўся Volkswagen Passat. На 16-м кіламетры аўтадарогі Маладзеж на Валожын на закругленні праезнай часткі водитель не справіўся з кіраваннем. У выніку машына выехала ў кювет і перакулілася. Маладзежнец 1982 года нараджэння дастаўлены ў рэанімацыю. Як расказала нашаму тэлеканалу інспектор па адміністрацыйнай практыцы аддзела ДАІ Маладзежынскага РАУС Діяна Галуза, водитель няправільна выбраў хуткасць, не ўлічыў умовы надвор'я. На аўто была ўсталявана зімовая гума. Па факце ДТЗ праводзіцца праверка. От 20 до 50 рублёў за год. Такой будзе стаўка падатку для ўладальнікаў кватэр. Як паведаміў намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Дмітрый Крутой, адмяняецца льгота, а не ўводзіцца новы падатак. Ён сёння існуе, напрыклад, у сельскай мясцовасці для прыватных дамоў вяскоўцаў, якія рэгулярна яго плацяць. Льготу для ўладальнікаў гарадскіх кватэр увялі ў 90-х годах, калі большая частка жыллёвага фонду ў гарадах была дзяржаўнай. Цяпер, адзначыў Дмітрый Крутой, 95% кватэр прыватныя. Паводле яго слоў, падатак будзе невялікі, ад 20 до 50 рублёў. Будуць і льготныя катэгорыі – пенсіянеры, шматдзетныя, інваліды і іншыя сацыяльна неабароненыя катэгорыі насельніцтва. Нагадаем, у Беларусі плануецца адмяніць падатковую льготу для ўладальнікаў кватэр. Гэта прадугледжана зменамі ў падатковы кодекс. Чакаецца, што з 1 студзеня 2022 года фізічныя асобы, якія маюць ва ўласнасці жылыя памяшканні ў шматкватэрным або блакіраваным жылым доме, стануць плацельшчыкамі падатку на нерухомую маёмасць. Зялёныя маршруты Маладзечаншчыны. Праект пад такой назвай прадставілі вучні-настаўнікі Палачанскай сярэдняй школы. Яны распрацавалі аўдыёгід, з дапамогай якога можна здзейсніць віртуальную экскурсію па славутасцях Маладзечанскага раёна. Гэта работа адзначана дыпломам першай ступені Міністэрства адукацыі на рэспубліканскім конкурсе лепшых праектаў па арганізацыі 6-га школьнага дня. Працягне тэму наш сюжэт. Прадстаўляем вашай увазе праект 6-га школьнага дня «Зялёныя маршруты Маладзечаншчыны» і яго аўтара, настаўніка геаграфіі Мяцельскага Юрыя Михайловича. Педагагічны стаж Юрыя Михайловича 4 десяткі гадоў. З 2000-га ён выкладае ў Палачанскай сярэдняй школе. Краязнаўства і экалогія ўжо шмат гадоў у ліку галоўных інтарэсаў Юрыя Мяцельскага. Сваім захапленнем і назапашанымі ведамі настаўнік геаграфіі ахвотна дзеліцца з вучнямі. У нас организованный заняток по интересам, который называется «Пошук краязнаўчай накіраванасці», и мы занимаемся уже на протягу вот этих усіх, можно сказать, годов, колькі я в этой школе, занимаемся нашим краязнаўствам. Геаграфічнае краязнаўства, гістарычнае краязнаўства, літаратурнае. Вырашылі зрабіць віртуальныя экскурсіі з аўдыёгідам, тому что не кожны можа пройсці наш маршрут самастойна. Ёсць людзі, якія, як я уже сказаў, з фізічнымі асаблівасцямі, не могуць зайти на наш сайт, вот, выбраць гэтую кропку. Так і называецца у нас сайт Палачаны Сіці. На ім ёсць старонка «Зялёныя маршруты Маладзечаншчыны». Навучэнцы пад кіраўніцтвам педагога сабралі інфармацыю пра аб'екты раёна, якія маюць турыстычны патэнцыял і якія будуць цікавыя як для жыхароў раёна, так і для гасцей краіны. Створаны электронны краязнаўчы рэсурс, а таксама аўдыёгід «Зялёныя маршруты Маладзечаншчыны». Кожны жадаючы можа праслухаць яго онлайн або загрузіць на телефон. Агучвалі праект самі удзельнікі. Честно, вообще не волновалась. Потому что как-то, я знала про объект, и я понимала, о чем я рассказываю, мне было очень легко об этом рассказать. У маршрут уключена 26 славутасцяў. Праца будзе працягвацца. Сярод іх, напрыклад, гідралагічны помнік прыроды мясцовага значэння Крыніца Богдановича, размешчаны ў вёсцы Ракуцёўшчына, Крыніца Улешна, а таксама 25-метровы вяз, помнік прыроды ў вёсцы Талуі. Гэта дрэва лічаць адным з самых старых у краіне. Шведская гара, ландшафтны заказнік Бортнікі, водна-балотны заказнік Чысць. Пра ўсе гэтыя аб'екты можна даведацца дзякуючы аўдыёгіду, а пры магчымасці наведаць. Як паказвае практыка, аб гэтых месцах ведаюць далёка не ўсе маладзечанцы, не кажучы ўжо пра жыхароў іншых рэгіёнаў. Цяпер ёсць магчымасць папоўніць скарбонку сваіх ведаў. А для настаўніка самая вялікая ўзнагарода – бачыць зацікаўленасць дзяцей. Да, у іх ёсць цікавасць, у іх ёсць агонь у вачах. Гэты маршрут яшчэ не абкатаны. Я им сказаў, што вясною, будзе цёпла, мы абавязкова праедзем усе гэтыя кропкі на велосипедах. Круговая працягласць маршрута па кругу 170 километров з наведваннем усіх аб'ектаў. Там можна взяць палаткі і з некалькімі начлегамі, каб было дзецям цікава, каб было потом, як падзяліцца ім уражаннямі, гэта зрабіць. Настаўніку геаграфіі Юрыю Мяцельскаму актыўна дапамагаюць школьнікі. Гэта вучні 7 і 9 класаў. Самая малодшая удзельніца праекта – пяцікласніца.
Я участвовала в проекте, потому что я люблю природу, ну, и мне вельми нравится кветки, лілеі кучераватыя, вяз, крынічка, і музей Янкі Купалы. І вот я люблю вельми такія старажытныя рэчы, глядзець іх і іх вывучаць. Проект «Зеленые маршруты Маладзечаншчыны» высоко оценило Министерство адукации. На 7-м республиканском конкурсе на лепший проект по организации 6-го школьного дня работа, якую представила Палачанская сярэдняя школа, признана пераможцам. Пасля перамогі ў абласным этапе конкурса праектаў 6-го школьнага дня мы даведаліся, што наш праект будзе удзельнічаць у рэспубліканскім конкурсе праектаў 6-го школьнага дня. Уражанняў было вельмі шмат. Кожны з удзельнікаў і настаўнік верыў і марыў, што перамога будзе за намі. Проект представлены і яшчэ на адным конкурсе «100 ідэй для Беларусі», які праходзіць па ініцыятыве Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі. Удзельнікі праекта аўдыёгідам не абмежаваліся. Усе ахвочыя таксама могуць згуляць у віртуальную гульню і праверыць, наколькі добра ведаюць славутасці Маладзечаншчыны. Пасля праходжання ўсіх аб'ектаў мы прапануем пагуляць экскурсантам у інтэрактыўную гульню «Кола фартуны». Націскаем на стрэлку, націскаем на цифру, якая выпала. Як называецца гэты біялагічны заказнік і дзе ён знаходзіцца? Гэта сасна Веймутова. Турыстычны патэнцыял у Маладзечанскага раёна ёсць, упэўнены і настаўнік, і школьнікі. Важна, каб пра прыгажосць краю маглі даведацца як мага больш людзей. Варта больш актыўна развіваць вытворчасць і продаж сувенірнай прадукцыі, а галоўнае – берагчы тое, што стварыла прырода. У аўдыёгідзе, напрыклад, ёсць інфармацыя і аб рэдкіх раслінах, якія растуць на тэрыторыі раёна і знаходзяцца пад абаронай дзяржавы. Што таксама важна – зацікаўленасць і актыўная праца неабыякавых людзей, якія любяць свой край, сваю гісторыю і культуру і готовы дзяліцца сваімі ведамі. Вольга Трубач, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. Міністэрства ўнутраных спраў запускае праект «Ёлка дзіцячых жаданняў». Стаць удзельнікам праекта можа кожнае дзіця, якое марыць адчуць сябе сапраўдным вартавым правапарадку. Пасядзець за рулём міліцэйскай машыны, правесці трэніроўку ў ціры або са службовым сабакам. Міліцэйскі Дед Мароз чакае навагоднія лісты ад дзяцей на электронны адрас міністэрства ці ў дырэкт Інстаграм да 20 снежня. Славянскі базар 2022. У Малдзечні адбыўся адборачны тур выканаўцаў эстраднай песні і дзіцячага музычнага конкурсу. Абвясціўшы імёны фіналістаў сталічнага рэгіёна сярод дзяцей, журы тут жа пачало судзейства тых, хто ўжо не раз і не два падымаўся на музычныя алімпы розных узроўняў і чые імёны знаёмыя аматарам музыкі. Хто прадставіць Мінскую вобласць на конкурсе выканаўцаў эстраднай песні ў рэспубліканскім туры у нашым наступным сюжэце. Адборачны тур выканаўцаў эстраднай песні – гэта своеасаблівы хіт-парад маладзёжнай вакальнай творчасці, які прадстаўлялі ў нашым горадзе лепшыя артысты Меншчыны. Нешматлікія гледачы з групаў падтрымкі атрымлівалі сапраўднае задавальненне ад канцэртных нумароў, а журы занатоўвала ў свае пратаколы усе песенныя сцэнічныя нюансы кожнага выступоўцы. За кулісамі атмасфера самая, што ні на ёсць рабочая. Когда выходишь на сцену и поглощаешься в песню, то совершенно забываешь про зрителей и просто отдаешься самой песне, всем этим эмоциям, и как-то пытаешься, чтобы все зрители, которых вот ты не видишь, чтобы они прониклись этой песней. Самое тяжелое – это, наверное, подбор правильного репертуара. То есть, наверное, правильно выбранный репертуар – это 90% залог успеха любого артиста. Да, я считаю, что на этом конкурсе это в первую очередь, так как нужно показать что-то новое, что-то интересное, скажем так, не заезженное, как сейчас говорят. Ну и, конечно, второй фактор, который мешает при подготовке, это, конечно же, волнение. Па ўмовах фестывалю удзел у конкурсе выканаўцаў эстраднай песні могуць браць артысты ва ўзросце ад 18 да 31 года. А гэта значыць, што яны або атрымліваюць музычную адукацыю, або працуюць у сферы культуры і ўжо самі з'яўляюцца настаўнікамі для дзяцей і моладзі. У конкурсным прыслухоўванні моладзь прадстаўляла дзве кампазіцыі – эстрадную песню кампазітара славянскай краіны на адной са славянскіх моў і папулярную кампазіцыю на замежнай мове, іншымі словамі сусветны хіт. Пасля першага тура з 18 удзельнікаў у наступны выходзіць кожны другі, і сярод іх прадстаўніца Маладзечанскага раёна Дыяна Башко.
зразумела, што вопыт выступленняў ва ўсіх прэтэндэнтаў для ўдзелу ў славянскім базары ёсць немалы. Артысты, як і спартсмены, не ўяўляюць свайго жыцця без спаборніцтваў. Прыйшоў, праспяваў, перамог. Такі варыянт сёння хутчэй выключэнне з правіл. Старшыня Саюза кампазітараў Рэспублікі Беларусь Алена Атрашкевіч разбор творчых палётаў правяла досыць грунтоўна. Камусьці трэба папрацаваць над сцэнічным вобразам. Нечая кампазіцыя падыходзіць больш для клубна-карпаратыўнага выканання, а не конкурснага выступлення. Іншаму патрэбна падумаць над новай аранжыроўкай. Как мне кажется, вот эта пятерка, которая обозначена сегодня, и ей дан шанс представлять Минскую область, они обладают все вот этими эксклюзивными чертами, которые каждому из них позволят, в случае, если они правильно проявятся и правильно себя подготовят, попасть в заветную десятку для телевизионной съемки. Потому что я хочу напомнить, что мы-то отобрали от Минской области победителей и, я бы сказала, там, лучших в этом году, да, но они-то будут соревноваться и с другими областями, с городом Минском, и нужно попасть, там тоже есть очень интересные ребята, нужно попасть в эту заветную телевизионную съемку, когда вся страна будет следить за соревновательным процессом. Як і ў дзіцячым вакальным конкурсе для ўдзелу ў рэспубліканскім туры адабраны 5 выканаўцаў. Сталічны рэгіён прадставяць Анастасія Гламозда, Ліліяна Камоцкая, Александра Макольская, Маргарыта Шыбаева і Руслан Пелахоўскі. У іх ва ўсіх ёсць яшчэ крыху часу, каб дапрацаваць сцэнічныя нумары і выступіць так, каб суддзі усміхаліся. Было достаточно неожиданно, достаточно волнительно, что естественно. Очень рады тому, что все-таки получилось пройти дальше. Естественно, прислушаемся к рекомендациям, будем работать. Все было отлично, всем спасибо, зрители супер, жюри супер. Было неожиданно, но приятно. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Младзечынскі баец Андрэй Жукоўскі стаў чэмпіёнам свету па панкратыёне. На турніры, які прайшоў ва ўкраінскім Харкаве, наш зямляк, спартсмен у вагавой катэгорыі 100 кілаграмаў, у фінале перамог байца з Казахстана. Панкратыён – гэта адзін са старажытных відаў адзінаборства, які спалучае ў сабе элементы барацьбы і кулачнага бою. Гэта даволі небяспечны від спорту. Атлетам дазваляецца прымяняць практычна ўвесь арсенал тэхнічных дзеянняў барацьбы вольнай, грэка-рымскай, самба, дзюдо, усходніх адзінаборстваў, бокса і кікбоксінга. Сваімі ўражаннямі чэмпіён падзяліўся ў эфіры радиостанции «Молодежная ФМ». Первая победа такая значимая, это, наверное, 17-й год, чемпионат мира. Тогда были немного другие эмоции. Не совсем осознавал то, что я там что-то выиграл, а сейчас со всем осознанием были очень яркие эмоции. Был очень доволен. Я туда ехал словно на олимпийские какие-то соревнования, такой думаю, так, прошло 4 года, это 100% должны быть удачные соревнования, я должен по-любому выиграть. Там была лайт-версия, в которой тоже участвовали, конечно, подрастроился, а потом собрался с мыслями к то, что уже нечего бояться. Раз приехал, значит, все, нужно драться, идти до последнего, выигрывать. И так и завершилось 3 боя, все 3 победы. Доўгачаканая перамога. Дынамо «Маладзеч» на овертайме абыграла хакейны клуб «Ліда». На працягу асноўнага часу ні адна каманда не здолела закінуць шайбу ў вароты супернікаў. У овертайме перамогу дынамаўцам, дзякуючы свайму дакладнаму удару, забяспечыў Іван Аношка. Галкіпер маладзечынскай каманды Міхаіл Карнаухаў адбіў усе 38 кідкоў супернікаў і 7-й раз у сезоне аформіў шатаут. По гэтым паказчыку галкіпер дынамаўцаў – лідар экстралігі. До конца снежня каманда згуляе яшчэ 7 матчаў, усе яны на выездзе. У аўторак вечарам Дынамо «Маладзечна» сустракаецца з хакеістамі Магілёва, а ў суботу 11 снежня дынамаўцаў чакае матч у Жлобіне з мясцовым металургам. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Глядзіце экспрэс-навіны на тэлеканале МКТБ кожны будні дзень у 12, 15 і 17 гадзін. Таксама вы можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм і ў тэлеграм-канале МКТБ. А з вамі развітваюся, усяго добрага і да хуткай сустрэчы.